Аб гэтым вучоным у нас на Беларусі да нядаўняга часу ведалі вельмі мала. Хаця вось у Польшчы пра яго напісана вельмі шмат розных артыкулаў і навуковых прац. Пісалі аб ім і ў дарэвалюцыйнай Расіі, а ў нас вось за савецкім часам у 12-томнай энцыклапедыі Беларусі аб ім не сказана ані слова. І вось я вырашыў наведаць тую вёсачку, дзе нарадзіўся і вырас, і дазнацца, чаму гэтага вучонага ад нас так хавалі. А вось я і тут, вёска Малая Бераставіца. А знаходзіцца гэтая вёска, паважанае панства, значыцца, у Бераставіцкім раёне Гродзенскай вобласці былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, а чаму гэтая вёсачка так завецца? Ну, тут, значыцца, такая гісторыя. Расказвае, што калісьці вось тут, у гэтых мясцінах, расло вельмі шмат бяроз. І з гэтых бяроз дралі бяросту. Таму і назова гэтая такая Бераставіца. Ну, дык што? Пойдзем у гэту Бераставіцу, ды будзем разгадваць нашу з вамі гісторыю. А ёсць яшчэ і іншая версія паходжання назовы гэтай вёсачкі Бераставіца. Некаторыя сцвярджаюць, што вёсачка атрымала назову вось ад гэтай рэчачкі пад назовай Бераставічанка. Вось, паважанае панства. Ну, а першым, хто звярнуў увагу на гэтай вось цудоўныя мясціны, гэта, паважанае панства, быў Александр, правильно, Хаткевич. Гэта ён, трокскі ваявода, у 16 стагоддзі вось тут ля гэтай рэчкі заснаваў свой княжацкі двор. Ну і, дарэчы, хочу сказаць, што Александр Хаткевич, ён, значыцца, быў удзельнікам вайны са шведамі на пачатку 17 стагоддзя. І навукоўцы сцвярджаюць, што 1610 годзе вось тут, недзе каля Малой Бераставіцы, адбылася бойка са шведамі. І, магчыма, у той бітве удзельнічаў вось і уладар гэтай Бераставіцы Александр Хаткевич. Пасля Александра Хаткевича Бераставіца гэтая малая па спадчыне пераходзіць да сына, значыцца, ягонага, да Юрыя Хаткевича. Дык вось, паважанае панства, кажуць, што менавіта пры Юрыю Хаткевичу тут быў пастаўлены першы касцёл. Вось. Ну, а пасля Хаткевичу, паважанае панства, тут уладарылі шляхцічы юндзілы, пазней солтаны. Дарэчы, пры солтанах, кажуць, у 18 стагоддзі замест старога касцёльчыка драўлянага быў пастаўлены новы касцёл, таксама драўляны. Асвечаны ён быў у гонар Антонія Падуанскага. Ну і той драўляны касцёл прастаяў, кажуць, вельмі доўга. Можа, нават недзе да 19 стагоддзя. Бо тады, у 19 стагоддзі, тут за ўладароў былі шляхцічы валкавыцкія. Дык вось, кажуць, валкавыцкія, не глядзелі на старенькі касцёльчык драўляны і пачалі выношваць думку, каб пабудаваць тут новы касцёл, на гэты раз ужо цагляны. Дык вось 30 верасня 1851 года, значыцца, уладары Бераставіцы валкавыцкія распачалі будаўніцтва новага цаглянага касцёла на старым колішнім месцы, на ўзгорку, каб здалёк было відаць храм Божы. Ну, але вось каталіцкія імшы, пануе, тут ішлі нядоўга. І ўся справа ў тым, што 20 мая 1863 года вось сюды, у Бераставіцу, увайшоў
паўстанцкі атрад Кастуся Каліноўскага. На сцягах гэтага атрада быў такі надпіс «За нашу і вашу свабоду». І вось тут, каля гэтага касцёла, быў зачытаны паўстанскі маніфест. І хлопцы з Бераставіцы, яны падтрымалі паўстанцаў, узялі ў рукі зброю і пайшлі змагацца за бацькаўшчыну. А ксёндз гэтага касцёла благаславіў паўстанцаў на добрую справу адстойваць святую свабоду. І вось сцены гэтага касцёла, касцёла Антонія Падуанскага, добра памятаюць тыя колішнія падзеі. Дык вось за прыняцце і падтрымку мясцовымі каталікамі паўстанцаў Кастуся Каліноўскага гэты касцёл быў зачынены і перададзены праваслаўным вернікам. І тут была ўжо царква праваслаўная. Але вось у 1919 годзе храм ізноў вярнулі каталікам. А пасля Другой сусветнай вайны храм гэты дзейнічаў. Ну і тут адзін дзядзька мясцовы захацеў паступіць у камуністычную партыю. І яму далі такое заданне, што мы цябе прымем у партыю, але ты павінен за гэта спаліць касцёл. І ён узяў бутэльку вось гэтага коктейля Молотова і кінуў касцёл, і касцёл згарэў. І той дзядзька ў партыю паступіў, але, кажуць, хутка вельмі памёр у страшных пакутах. А тут у касцёле ўжо рос лес. І толькі ў 90-х гадах вось мінулага стагоддзя, дзякуючы намаганням мясцовых парафіян і ксяндза Жыліса, святыню аднавілі. У 30-х гадах мінулага стагоддзя ксяндзом у гэтым вось касцёле, паважанае панства, быў знакаміты беларускі святар Каспар Валаткевіч. Ён скончыў Віленскую духоўную семінарыю і там далучыўся да беларускага руху. Ён выступаў за беларусізацыю нацыянальнага рэлігійнага жыцця. Казанні вось у касцёле ён прамаўляў выключна па-беларуску, а сярод парафіян распаўсюджваў беларускія выданні. І вось за гэта Валаткевіч быў арыштаваны польскімі ўладамі, але суд у Вільні апраўдаў ксяндза, і ён далей пазней працягваў сваю святарскую дзейнасць. У верасні месяцы 1939 года перад прыходам вось сюды чырвонай арміі тут адбыліся жудасныя падзеі. Мясцовыя бальшавікі і падбухтораныя імі сяляне Бераставіцы учынілі тут пагром. Яны пачалі забіваць тут ні ў чым не павіннае польскае насельніцтва. Тут быў забіты настаўнік, паштальён, ураднікі гміны, а яшчэ былі жорстка забітыя уладары Бераставіцы, фундатары Бераставіцкага касцёла, графы Валкавыцкія. І вось тут, побач з касцёлам, забойцы выкапалі яму, дзе ўсіх іх і закапалі. І толькі падчас Другой сусветнай вайны безвінна убіенных перапахавалі за касцёлам вось тут, у лесе, на гэтых старых каталіцкіх могілках. Магілы іхнія я не знайшоў, дзе яна знаходзіцца, мне невядома, але тут я знайшоў магілу невядомага польскага жаўнера.
Безвинно убієны графы Валкавыцкай жылі вось тут, у Бераставіцы, у сваім доме. Але дом той, паважаны, ён не так даўно згарэў. Але засталіся вось будынкі, якія ставілі тут графы Валкавыцкія. Вось гэта колішні крухмальны завод. Ён быў пастаўлены тут у 1912 годзе. І людзям, якія працавалі на гэтым заводзе крухмальным, яны плацілі добры заробак. І наогул усім, хто працаваў у іх на гаспадарцы, яны вельмі добра, кажуць, плацілі. Пры Валкавыцкіх такого, як пазней было пры калгасах, што людзі працавалі за адзін дзень, за трудадзень проста. А калі хто выказваў незадаволенасць, таго наогул садзілі ў турму, ссылалі ў Сібір. Такога пры Валкавыцкіх не было, паважанае панства. І я думаю, калі б гэтыя сялянні вось ведалі, у якое светлае будучае іх вядуць, то мусіць бы яны сваю зброю тады павярнулі б у іншы бок. І вось я вам скажу, паважанае панства, кажуць, паны былі дурныя такія, разумееце, неразумныя. А вось паглядзіце, будынкамі панскімі карыстаюцца і па сённяшні дзень. Даўней, паважанае панства, тут у Малой Бераставіцы, вось побач з каталікамі, мірненька жылі і уніяты. Ну, вы ж ведаеце, што колісь вось наша краіна Беларусь, она была амаль цалкам уніяцкай. І тут, побач з касцёльчыкам, стаяла уніяцкая царква. І ў другой палове 18 стагоддзя за святара ў той уніяцкай царкве быў Сымон Анацевіч. Дык вось, паважанае панства, у той сям'і гэта уніяцкая святара і нарадзіўся вучоны, якого так старанна не ўзгадвалі за савецкім часам. Гістарычная даведка. Анацевіч Ігнат Сымонович, псеўданім Жэгота з Малой Бераставіцы. Нарадзіўся у 1780 годзе. Памёр 18 лютага 1845 года. Гісторык, археограф, архівіст. Вучыўся ў Кёнігсбергскім універсітэце. З 1827 года прафесар Віленскага універсітэта. У 1828 годзе абвінавачаны ва ўдзеле ў студэнцкай арганізацыі племёны сарматаў і высланы на радзіму ў Малую Бераставіцу. 1834 года у Петербургу супрацоўнік археаграфічнай камісіі Румянцаўскага музея. Даследаваў архівы і бібліятэкі Петербурга, Дэрпта, Рыгі, Кёнігсберга, Варшавы, а таксама рукапісныя зборы прыватных асоб у Гродзенскай губерніі. Вывучаў гісторыю Великое княства Литовское. Збирал и опрацовывал материалы до актов Заходней Руси. Автор артикулу по истории Беларуси. Накид першабытной истории Литвы, накид истории Великое княства Литовское и іншие. Сябраваў и переписывался с Маховским, Лелевелем, Адамом Мицкевичем, Румянцевым. Галоўная праца истории Литвы засталася ненадрукаваная. Тут, у Малой Бераставіцы, будучы вучоны нарадзіўся, тут он подрастаў, ну, а калі он подрос, то ягоны бацька уніяцкі святар Сымон Анацевіч запрог коня, пасадзіў на воз малога Ігнася і павёз яго ў ваўкавыцкае вучылішча. Адтуль і пачаўся, значыцца, яго вучоны шлях. Пазней ён яшчэ вучыўся ў Гродна, ну, а пасля патрапіў ужо ў Прусію. Значыць, ён там настаўнічаў, і там у Прусіі яго заўважыў прускі міністр адукацыі. І ён пайшоў, значыць, да прускага караля са словамі, што вы ведаеце, што, пане кароль, да нас з Беларусі, ну, ці раней казалі, з Літвы, прыехаў хлапец, такі разумны і здольны, што было добра б, каб ён павучыўся ў нашым Кёнігсбергскім універсітэце. Ну і кароль прускі даў дазвол, і наш з вамі земляк Ігнат Анацевіч вучыўся ў універсітэце на грошы каралеўскай казы.
Пасля сканчэння Кёнігсбергскага універа, значыць, нашага земляка пакідаюць там выкладчыкам. Ён сваімі здольнасцямі ўразіў нямецкіх вучоных. У яго былі узорныя паводзіны арыстакратычнай знатнасці. Ён быў такі, сапраўдны ліцвін. І калі ў універсітэце ладзілі прыём каралю, то, канешне ж, кіраваць балем даручылі нашаму земляку Ігнату Анацевічу. Але пачалася вайна, і ў 1807 годзе у Кёнігсберг увайшлі французы. І вось расказвае тады, што наш земляк дапамог там расійскім купцам, якіх напалеонаўскія войскі рабавалі. І на той час у Кёнігсбергу знаходзіўся якраз міністр замежных спраў Расійскай імперіі Мікалай Петрович Румянцаў. І ён вось даведаўся аб гэтым і нашага земляка ўзнагародзіў залатым гадзіннікам. А калі Румянцаў пазнаёміўся бліжэй з Анацевічам, то ён зразумеў, што гэты вучоны можа прынесці шмат карысці Расійскай імперіі. І пачаў ён угаворваць Ігната, каб той вярнуўся назад на радзіму. Сёння вось невядома, што схіліла нашага земляка пакінуць адзін з лепшых універсітэтаў Еўропы і назаўсёды развітацца з Кёнігсбергам. Я, паважанае панства, думаю, што мусіць вось любоў да сваёй айчыны, да свайго роднага кутка, любоў да сваёй гісторыі. Бо ў Кёнігсбергу наш з вамі земляк, пачаў вывучаць гісторыю Вялікага княства Літоўскага і пачаў там пісаць аб гэтым навуковую працу. Вось, Мікалай Петрович Румянцаў яму распавёў аб тым, што ў ягонай бібліятэцы ў Гомелі ёсць вельмі шмат старажытных рукапісаў аб Вялікім княстве Літоўскім. Вось і наш земляк кідае Кёнігсберг і едзе ў Гомель, дзе ён пачаў займацца ў бібліятэцы Румянцава. Гістарычная даведка. Румянцаў Мікалай Петрович нарадзіўся 3 красавіка 1754 года, памёр 3 студзеня 1826 года. Расійскі дзяржаўны дзеяч, мецэнат, граф. З 1781 года на дыпламатычнай службе ў Германіі. З 1807 міністр замежных спраў Расійскай імперіі. Праводзіў палітычны курс на збліжэнне з Францыяй. З 1814 года у адстаўцы. Па яго ініцыятыве была заснавана камісія друкавання дзяржаўных грамат, дзе было шмат дакументаў па гісторыі Беларусі. На свае ўласныя грошы выдаў больш за 40 кніг, у тым ліку беларускі архіў старажытных грамат. Удзельнічаў у арганізацыі першае расійскае кругасветнае плаванне, валодаў Гомелем, дзе ў сваім палацы сабраў шмат кніг, рукапісаў, твораў мастацтва, нумізматычнай калекцыі, археалагічныя і этнаграфічныя матэрыялы. У 1861 годзе ўсё гэта было з Гомеля перавезена ў Маскву. У гомельскай бібліятэцы Румянцавых Анацевіч знайшоў вельмі шмат цікавага матэрыялу аб гісторыі Вялікага княства Літоўскага. Пазней яго запрашаюць у Віленскі універсітэт і абіраюць прафесарам кафедры усеагульнай гісторыі. І да яго на лекцыі вельмі любяць хадзіць, кажуць, вось студэнты філарэты і філаматы. Ён пачынае сябраваць са студэнтам Адамам Міцкевічам. А калі ў 1824 годзе вось гэтая падпольная патрыятычная арганізацыя філарэты і філаматы была раскрыта і пачаліся арышты, то ні адзін са студэнтаў не выдаў свайго прафесара. І гэтыя арышты не кранулі Анацевіча. Але вось у 1828 годзе фартуна пакідае знакамітага вучонага. Уся справа ў тым, што тады царскімі расійскімі ўладамі былі раскрыты патрыятычныя арганізацыі, плямёны сарматаў і патрыёты айчыны, куды ўваходзіў Ігнат Анацевіч. І за гэта Ігната Анацевіча выключаюць з універсітэта і быццам нейкага бандыта пад канвоем прывозяць вось сюды, у Малую Бераставіцу, на радзіму і садзяць яго тут пад хатні арышт. Жыў Ігнат вось тут у Малой Бераставіцы свайго роднага брата, у Міхала, які быў, так як і ягоны бацька, святаром у Бераставіцкай уніяцкай царкве. А царква стаяла уніяцкая якраз вось тут, на гэтым самым месцы. І сюды вось
Ігнат разом з братом Михайлом ходили молиться пану Богу за свой родный край, який потрапив у такое незайздроснае становішча. І молился тут Ігнат за своих сяброў, якіх ні за што, ні пра што пакідалі па турмах. Ну, а калі уже у нас на Беларусі уніяцтва было забаронена, то на месцы уніяцкай царквы паставілі ў 1866 годзе вось эту новую праваслаўную царкву і асвяцілі гэты храм у гонар Дмітрія Салунскага. Восемь гадоў Ігнат Анацевіч пражыў тут у Малой Бераставіцы брата пад паліцэйскім наглядам. І толькі ў 1836 годзе ён мог пакінуць вось Малую Бераставіцу і паехаць у Петербург і заняцца там зноў навуковай працай, вывучэннем гісторыі Вялікага княства Літоўска. І кажа, што ў гэтым яму дапамаглі Румянцавы. У Петербургу, у бібліятэцы Румянцавых ён і працаваў. І вось у 1844 годзе Ігнат Анацевіч піша завяшчанне, у якім просіць, што калі ён памрэ, так каб яго абавязкова пахавалі на радзіме, тут, у Малой Бераставіцы, побач з бацькам і любімым братам Михалам. І магчыма, што гэта ёсць той крыж, які заказаў Петербургу Ігнат Анацевіч. І крыж гэты стаіць вось на магіле уніяцкіх святароў Анацевічаў. Сам Ігнат Симонович Анацевіч памёр праз год пасля напісання завяшчання ў 1845 годзе. Але вось пахавалі яго не так, як ён прасіў у завяшчанні, а на радзіме у Малой Бераставіцы побач ля родных, а пахавалі яго у Петербургу, на петербургскіх могілках. І на сённяшні дзень невядома, дзе знаходзіцца магіла магістра філасофіі прафесара Ігната Анацевіча. Прафесар Ігнат Анацевіч, ён за ўсё сваё жыццё напісаў вельмі шмат прац па гісторыі Вялікага княства Літоўска. Але вось самая галоўная ягоная праца, праца ягонага ўсяго жыцця называлася «Гісторыя Літвы». Бо менавіта так колись называлі нашу з вами бацькаўшчыну. І вось я хочу вам сказаць, паважанае панства, што гэтую працу ягоную «Гісторыя Літвы» не надрукавалі і па сённяшні дзень, на вялікі жаль. А колькі б цікавага мы маглі б даведацца з гэтай працы аб нашай з вами мінуўшчыне, аб нашай з вами бацькаўшчыне, аб яе гісторыі. І вось прафесар Анацевіч, он казаў, што народ, які не слухае голас сваёй гісторыі, будзе асуджаны і ў доўгай чарадзе паразаў будзе дарэмна аплакваць сваю невідушнасць. І вось, каб не быць нам такімі невідушнымі, давайте будем вывучаць сваю родную гісторыю, гісторыю нашай з вами бацькаўшчыны. Да пабачэння!